Беларусы дзеляцца кадрамі наступства ў непагадзе, што нагадваюць апакаліпсіс, як на трасе Вялейка-Смаргонь. Не абышлося і без пацярпелых. Трагедыя на Беларускаліі і выбух у горадні. На Палессі абмялелі рэкі, Лукашенко наракае на рэкордныя страты ды тухляціну. А таксама, якое надвор'е чакае беларусаў у выходныя. З вас падабайкі і каментары. Калі бяспечна, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». У горадні ў гаражным кааператыве на вуліцы Пушкіна адбыўся выбух газапаветранай сумесі. Паводле Міністэрства надзвычайных сітуацыяў успышка адбылася без наступнага гарэння. У выніку абрынуліся пліты перакрыцця і ўнутраная перагародка паміж двума гаражамі. Пацярпелі 2 чалавекі, іх шпіталізавалі. На месцы працавалі 4 разлікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Абставіны здарэння цяпер высвятляюць спецыялісты. На Беларускаліі зноў загінуў працаўнік. 6 жніўня на рудніку 4РУ атрымаў смяротныя траўмы 29-гадовы электраслесар дзяжурны і ў рамонце абсталявання Раман Тысевіч. Паводле Беларускалію трагедыя адбылася падчас выканання працы ў падлучэнні электрычнага кабелю да скрабковага перагружальніка праходчага комплексу. Гэта ўжо 3-я смерць на прадпрыемстве за 2 месяцы. 15 чэрвеня падчас працы на Беларускаліі загінуў 34-гадовы Аляксей Чарапок, яго задавіў пагрузнік. А літаральна за некалькі дзён да гэтага загінуў яшчэ адзін рабочы прадпрыемства. Разбурылася дзвярная жалезабетонная перамычка, якую ён узводзіў. У Беларусі працягваюць ліквідаваць наступствы магутнай буры, што прайшлася па краіне напярэдадні. Паводле Міністэрства надзвычайных сітуацыяў без электразабеспячэння засталіся 438 паселішчаў. Навальніцы і парывы ветру да 29 метраў за секунду пашкодзілі дамы у 57 паселішчах, павалілі не менш за 280 дрэваў і пабілі 14 аўтамабіляў. У Менскай вобласці праз дрэва, што ўпала на чыгунку, затрымаліся 2 цягнікі. На турыстычнай базе ў Вілейскім раёне дрэва павалілася на домік, у выніку чаго пацярпела 8-гадовае дзіця. Пасля агляду у больніцы яго адпусцілі дадому. Энергетыкі працягваюць аднаўляць электразабеспячэнне. Найбольш складаная сітуацыя ў Менскай вобласці, дзе без святла засталіся сотні трансфарматарных падстанцыяў. Тым часам на Палессі працягваецца анамальная спёка. У Мазыры напярэдадні зафіксавалі новы тэмпературны рэкорд жніўня – плюс 39,6 градуса. А вось як выглядае траса Вялейка-Смаргонь. Начны ўраган літаральна заваліў дарогу дрэвамі і паралізаваў рух. Людзі разам з МНС усю ноч прабівалі праезд да захраслых аўтаў. Без каментара. Дорога Вилейка-Смаргонь. Не проехать. Погрузчики, анкадоры чистят дорогу. Стоим. Когда проедем, неизвестно. Пилы работают, погрузчики дорогу чистят. Стоим, ждем. Пошукі грыбніка, які знік больш за тыдзень таму ў Градзенскім раёне, завершаныя. На 8-й дзень пошукавай аперацыі 69-гадовага Анатоля Віталевіча знайшлі, на жаль, нежывым. Мужчына 29 ліпеня паехаў па грыбы ў лес каля вёскі Чарнуха і пасля гэтага перастаў выходзіць на сувязь. Паводле папярэдняй інфармацыі, ён адышоў прыкладна на 2 кіламетры ад месца, дзе пакінуў аўтамабілі і зайшоў глыбока ў лес. Прыкметаў крымінальнага характару смерці не выяўлена. Правяранне паводле факту здарэння працягваюць. Да сістэмы імгненных плацяжоў «Крок», якая нядаўна запрацавала ў Беларусі, далучыліся ўжо некалькі буйных банкаў. Разлічыцца можна праз QR-код у мабільным дадатку банку без фізічнай карткі і без асобнай аплікацыі. У Нацбанку заяўляюць, што аплата займае менш за секунду, а да канца года падключэнне зробіцца абавязковым для ўсіх банкаў краіны. Сервіс плануюць зрабіць асноўным для буйных крамаў і маркетплейсаў. Пакуль жа «Крок» саступае канкурэнтам у функцыянале. У адрозненні ад польскага «Блік» або ўжо дзейнага ў Беларусі сервісу «Аплаці», ён не падтрымлівае NFC-плацяжы і прапануе менш магчымасцяў для карыстальнікаў.
Экспертка Бэрок Настасія Лузгіна адзначае, што крок сапраўды можа стацца альтэрнатываю міжнародным плацежным сервісам унутры Беларусі, аднак карыстацца ім для аплаты ў краінах Еўропы не ўдасца. Пры запуску кроку дэклараваліся і палітычныя мэты. У Нацбанку адзначылі, што ўвядзенне сервісу гэта абарона ад санкцыяў. Маўляў, у межах кроку працуюць толькі адкрытыя ў беларускіх банках рахункі. І такім чынам ні віза, ні MasterCard раптам не скажуць, што банк адлучаны ад сістэмы прыёму плацяжоў. Лясгаз запрашае на працу ў лес ды абяцае да 7 тысяч рублёў заробку. Што праўда, шукаюць не ляснічых. Таліханскі лясгаз у Івацевіцкім раёне адкрыў вакансіі для кіроўцаў і машыністаў лесанарыхтоўчай тэхнікі. Праца на поўную стаўку у адну змену. Ад кандыдатаў патрабуюць толькі агульную сярэднюю адукацыю. Кіроўцам абяцаюць заробак ад 2,5 да 7 тысяч рублёў, машыністам да 6 тысяч. Гэта прыкметна вышэй за медыянныя заробкі ў лясной гаспадарцы Беларусі, якія ў залежнасці ад рэгіёну складаюць прыкладна ад 2 да 2,5 тысяч рублёў. Такім чынам, дэфіцыт рабочых кадраў у галіне працягвае штурхаць наймальнікаў прапаноўваць значна большыя заробкі, чым сярэднія ў сектары. На Палессі рэзка абмялелі рэкі. У сацыяльных сетках падзяліліся відэа, дзе на Прыпяці замест вады шырокія палосы белага пяску. Эколагі тлумачаць, што прычына дэфіцыт ападкаў, які трывае ўжо 3-й год. Паводле спецыялістаў, у Берасцейскай вобласці паніжаецца ўзровень не толькі ў рэках і азёрах, але нават у калодзежах. Асабліва моцна абмялелі Прыпяць і Ясельда. На Дняпроўска-Бухскім водным шляху ўзровень вады падтрымліваюць шлюзамі, але нават гэтае не ратуе ад застою. У выніку вада пачынае цвісці, актыўна размнажаюцца водарасці. Эколагі таксама папярэджваюць, што пасля працяглай спёкі моцныя ліўні могуць прывесці да масавай гібелі рыбы. Перагрэтая вада з арганічнымі рэчывамі трапляе ў вадаёмы і рэзка пагаршае ўмовы для іх насельнікаў. Паглыбленне сажалак або расчыстка дна цяпер не дапамогуць і могуць нават пагоршыць сітуацыю. Гэта наступствы працяглай засухі, што назіраецца цяпер не толькі ў Беларусі, але і ў іншых краінах Еўропы. Праз працяглую спёку маладыя дрэвы ў Гомлі пачалі засыхаць. Эколагі просяць жыхароў гораду дапамагчы захаваць зялёныя насаджэнні і паліць дрэвы ды кусты каля сваіх дамоў. Паводле адмыслоўцаў, звычайнага паліву, які праводзяць камунальныя службы, цяпер ужо недастаткова. Найперш ад недахопу вільгаці пакутаюць маладыя саджанцы, якія яшчэ не паспелі ўкараніцца. Эколагі адзначаюць, што нават некалькі вёдраў вады ад неабыякавых жыхароў могуць дапамагчы раслінам перажыць гарачае надвор'е. Сябры, прыслухайцеся, праблема актуальная далёка не толькі для Гомля. Паводле Лукашэнкі, чыстыя страты арганізацыяў гандлю Белкаабсаюзу за першае паўгоддзе склалі амаль 16,5 мільёнаў рублёў. Гэта ў 11 разоў больш, чым за такі ж перыяд летась. Акрамя стратаў, пратэрмінаваная крэдыторская запазычанасць арганізацыю на пачатак ліпеня дасягнула 86 мільёнаў рублёў. Падчас свайго візіту ў Вялейку Лукашенко таксама спаслаўся на правяранне камітэту дзяржкантролю. За паўгода інспектары праверылі больш за 1000 сельскіх крамаў і ў 90% выпадкаў выявілі парушэнне ад пратэрмінаваных прадуктаў да іншых праблемаў. Узурпатар даручыў знайсці прычыны крызісу і зноў заявіў, што буйныя гандлёвыя сеткі павінны падтрымліваць працу крамаў у сельскай мясцовасці коштам прыбыткаў, атрыманых у гарадах. Паказальныя, вядома, даручэнні праз 32 гады праўлення і так званага адраджэння сяла. У Белавежскай пушчы навукоўцы знайшлі унікальны грыб. У запаведнай зоне нацыянальнага парку упершыню на тэрыторыі Беларусі выявілі цэфілапорыю белавежскую, надзвычай рэдкі від, названы ў гонар пушчы. Паводле спецыялістаў, пацверджаная папуляцыя гэтага грыба вядомая толькі ў Белавежы. Ён расце выключна на амаль цалкам струхнелай мёртвай яловай драўніне. Таму лічыцца індыкатарам першабытных лясоў. Навукоўцы адзначаюць, што санітарнае высяканне і прыбіранне паваленых дрэваў можа прывесці да поўнага знікнення гэтага віду. Толькі строгі запаведны рэжым гарантуе захаванне такіх рэдкіх рэліктавых арганізмаў. Пасля моцнай спёкі ў Беларусі ідзе пахаладанне. На гэтых выходных чакаецца пераменнае надвор'е. Тэмпература ўначы да плюс 14 градусаў, на паўднёвым усходзе да плюс 17. Пераважна без ападкаў. Днём у суботу і нядзелю тэмпература паветра у Беларусі будзе вагацца ад 19 да 25 градусаў цяпла. На гэтым развітваюся з вамі, сябры, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.